Пасёлак Чырвоны маяк Гомельскага района ад абласнога цэнтра аддзяляюць лічаныя кіламетры. Аднак блізкасць да горада не выратавала мясцовых жыхароў ад транспартнага тупіка. Прыгарадныя аўтобусы проста не заязджаюць у населены пункт. Каб дабрацца да працы ці бальніцы, людзям даводзіцца ісці пешшу да найбліжэйшай трассы. Около нас ходил транспорт, когда пролаживались дороги. Именно в поселок Красный Маяк заезжали в Залипье и разворачивались на Залипье. Действие продолжалось. З моманту апошняй карэкціроўкі маршрутаў вады ўцякло немала, і сёння дзейны транспарт у пасёлак сапраўды не заязджае. З пункту гледжання закона парушэнняў тут няма. Ад прыпынку да мяжы Чырвонага маяка каля 2,5 кіламетраў. У той час, як сацыяльны стандарт дапускае адлегласць да 3. Аднак падыходзіць да праблемы людзей фармальна кіраўнік вобласці не стаў. Іван Крупко даручыў профільным службам прапрацаваць альтэрнатыўныя варыянты і ў бліжэйшы час пусціць сюды эксперыментальны маршрут. В настоящее время прорабатывается возможность организации заезда отдельного маршрута, который будет проходить через населенный пункт Красный Маяк и Залипье, для того, чтобы удовлетворить потребности жителей, вывозить их утром в город и вечером забирать из города, перевозить обратно домой. А вось на прамую тэлефонную лінію абрынуўся шквал зваротаў наконт знікнення вады. Так жыхар аграгарадка Пакалюбічы паскардзіўся, што пасля 8 гадзін вечара пра ваду ў кранах наогул можна забыцца. Напор падае настолькі, што газавая калонка проста не ўключаецца. І такая сітуацыя працягваецца практычна да 11 вечара. И полностью, но давление настолько низкое, что у нас на 2-м этаже не срабатывают водонагреватели. Прычына стандартная для летняга сезона. У анамальную спякоту мясцовыя жыхары пачынаюць масава паліваць агароды, таму сістэма проста не спраўляецца з пікавай нагрузкай. Тым не менш, пакідаць людзей без вады ў задушлівыя вечары недапушчальна. Іван Крупко даручыў камунальным службам выехаць на месца, праверыць стан свідравіны і тэрмінова знайсці тэхнічнае рашэнне, каб стабілізаваць ціск у сетцы. Посмотрим по этому вопросу, что и как дальше, что там случилось, есть ли какая техническая ситуация, или все-таки все упирается в температуру. Хорошо, спасибо большое. Будем на связи с вами. З падобнай праблемай на прамую лінію звярнуліся таксама жыхары Добружскага і Брагінскага раёнаў. Што менавіта стала прычынай камунальнага збою, анамальная спякота ці тэхнічныя непаладкі ў сістэме, зараз правяраюць кампетэнтныя службы. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».